Добрый день, дороженькие! Вас вітае Надейка. І ў сваіх падарожжах я з задавальненнем вам рассказываю про тое, што засталося на полачыне ад бацькоў і продкаў у рамках праекта «Цікавае падарожжа Надейкі. Полацкая спадчына». Полацкая зямля заўсёды славілася сваёй багатай спадчынай. У сучасным грамадстве асаблівую актуальнасць набывае праблема захавання самабытнай народнай традыцыйнай культуры, гістарычнай памяці і культурнай спадчыны. Таму тут у вёсцы Начы, як і ў іншых вёсках Полацкага раёну, створаны этнаграфічны куток, дзе кожны можа атрымаць прадстаўленне пра побыт нашых дзядоў і прадзедаў, пазнаёміцца з традыцыйнымі прыладамі працы і старажытнымі рэчамі, якія выкарыстоўваліся ў хатніх справах і па гаспадарцы. Захоўваецца памяць умелых рук нашых продкаў, настрой іх душы, кемлівасць іх думкі. Менавіта тут, у этнаграфічным кутку, пачынаеш разумець, што без мінулага няма будучыні, а дзякуючы гістарычнай памяці пачынаеш больш цаніць цяперашні час. Калі звярнуцца да гісторыі вёсцы Нача, аказваецца, гэты край багаты на падзеі. Нацкі сельсавет пры цары бацюшкі быў уключаны ў Віцебскую губерню, спачатку Дзісненскага, а потым Лепельскага павету. Валасное кіраўніцтва было ў мястэчку Арэхаўна, але ж рэальная ўлада была асяроджана ў руках мясцовых памешчыкаў паноў. Найбольшы ўплыў на мясцовае насельніцтва аказваў найбуйнейшы ў гэтых месцах памешчык граф Забэла, і яго маёнтак быў у вёсцы Двор Арэхаўна. Але быў яшчэ адзін пан, які жыў менавіта тут, у вёсцы Нача. Звалі яго пан Цвіклінскі. Спачатку пан Цвіклінскі жыў у драўляным доме, і да вайны ў ім размяшчалася ленінская школа. Кажуць, што гэта быў вельмі прыгожы будынак. Як шкада, што нам не наканавана ўбачыць яго цяпер. Падчас вайны будынак быў спалены партызанамі. Ну а з гадамі пан, вядома ж, стаў багацей і пабудаваў дабротны цагляны будынак. Вось ён. Цяпер гэта месца калгаснай сельсавецкай рэзідэнцыі. Ну а недалёка можна пабачыць дзіўны прыгажосці ліпы. Мясцовыя жыхары клічуць іх панскімі, а ўсё таму, што пасадзіў іх той самы пан Цвіклінскі. Ведаеце, дражэнькія, стоячы каля панскай сядзібы, адчуваеш дух даўніны. Адчуваеш, як тут мяняліся лёсы людзей. Заканчваліся эпохі, прыходзілі новыя часы. На першы погляд здаецца, што гэта ўсяго толькі стары будынак, і ад яго засталіся толькі руіны. Але на самой справе гэта сімвал вечнасці. Гэта векавы помнік, які расказвае нам пра падзеі і гісторыю края. Про гісторыю вёсцы Нача мы даведаліся з рукапіснай кнігі гісторыка Крымзюка Александра Пятровича. На жаль, сустрэцца з ім асабіста мы не можам, але крыху пра яго нам раскажуць блізкая сяброўка Александра Пятровича, пестунь Вера Анатольевна. Дзень добры. Дзень добры. Раскажыце, калі ласку, крыху пра гэтага чалавека, чым ён займаўся, якім працаваў. Крамзюк Александр Петрович нарадзіўся ў вёскі Пліскі. Выхадзец ён сам з вялікай сям'і. 8 дзяцей было у бацькоў. І ён кончыў педвучылішча, затым служыў у арміі. Пасля арміі працаваў ён у Быкушыні ў школе-інтэрнат, кончыў педінстытут і працаваў у Быкушыні ў школе-інтэрнаце, затым уже як прыходзі на пенсію у Даніўскай школе працаваў ён. Пасля Даніўскай, закрыцця Даніўскай школы ён фізіку і математику вообще вёў. А тады ўжо пасля Даніўскай школы ён пришёл в Начу в школу работать и работал учителем истории. Родственники, все братья и сестры, как в родительское гнездо, каждый год, каждое лето собирались сюда. Все в Волгограде, в Ленинграде, Уренгой, вот у него. Здесь у нас раньше работал брат, председатель колхоза один у нас в Полоцке, в Палате, а теперь в Могилевской области он там работает, ну уже, возможно, на пенсии, Иван Петрович. Каждому дню рождения, вот в школе, он каждому учителю писал стихи. Вот там не четверостишие, вот они собраны у меня здесь в папках в этих. Мы каждый год проводим праздники деревни. И праздник деревни в Плисках мы проводили первый наш, так сказать, проба, учеба, праздник проведения праздники деревни у нас было в Плисках. И тогда Александр Петрович написал
первое свою эпопею про каждого дом, про каждого жильца четверостишее. И потом уже к 8 марта женщины приходили в магазин, и уже висела газета каждой женщине поздравление с 8 марта. Вот. И да, очень это самое, ну, вот просто молодец такой вот человек, от души нравилось ему общение с людьми, уже вот не стала мамой его, и он это самое держал, говорил, у меня 5 К: конь, корова, кабан, кобель, кот. Это у него были у хозяйства. И он до последнего держал корову, держал, сестра Сурунгоя приезжала, на его ругалась, что ну тяжко тебе, ты же мужчина, тебе одному тяжело. Не, мы приезжали каледовать, когда ездили с Новым годом поздравлять. Ну и так, в деревне когда была, я всегда заходила к Петровичу, он любил людей, вот мы его с 80-летием поздравляли, ездили, я ему ягоное творчество такое собрала, большое такое, на 200 файлов купила это и все напечатала. У него было все дома у вот таких, ну, листочках у папки. Но я ему сделала на подарок такую вот книгу Петру Петровичу. А што яшчэ, якія звесткі ёсць у гэтай кнізе? Ну, тут и про Великую Айчинную войну в этой книге есть, и про настоящих, кто были руководители, тут и в сельском совете, кто колхоз возглавлял, все, кого я помню, все ветераны войны и труда. Ну, и песни собирал Абрадовой в этой книге тоже есть. Хочется сказать вялікі дзякуй Александру Петровичу за его велізарную працу. Дзякуючы яму гісторыя вёсцы Нача працягвае жыць і перадавацца па спадчыне новым нашчадкам. Ну што ж, заканчваецца наша сённяшняя сустрэча. Мне было вельмі прыемна пабываць у гасцях у вёсцы Нача і адчуць тую вялікую сувязь з мінулым, якую тут паважаюць і зберагаюць. Да новых сустрэч! Моя країна.